Добрага ранку, альбо не вельмі, альбо вельмі. 5:47. Я сижу в машине. Бачна офигенный напой для ранка. Мы едем сустракаць світанак на самую інстаграмную кропку світанкавую ўсёй выспы на нейкі пік. Я ў захапленні, як можна зразумець па майму голасу. Я не выспалась, але жыццё занадта кароткае, каб спаць, так што рушым. Час у дарозе мінуў амаль незаўважна, бо дарога была дастаткова добрая. Аднак заклалі трошку часу пабольш, бо ехалі ў цемнаце і таму рухаліся паволі. Мы прыехалі, запаркаваліся. Вы просто уявіць сабе не можаце, колькі такіх дурных людзей, которые готовы в 4 ранка прачнуцца, каб прыехаць сюды ў 6 і каб убачыць світанак. Ладно, я ўжо Red Bull ўжо пачаў дзейнічаць, у мяне ўжо добры настрой плюс-мінус. Ну, там не бачна. Там кавалачак ужо світанка пачынае світнець. Я в шоке от колькости людей. Просто все дурные. Вот заняться няма чым. Але, да, не. Ну, короче, просто миллиард людей. Миллиард. Выбрали для себе спотик. Але не дольше мы планували першапачаткова, тому что ничего не зразумела, куды ісці. Просто пошли, куды пайшлі ўсе по классике. Вось. Таму ўжо бачна, што будзе класна. Як сапраўдная модная YouTube-блогеры спрабавала запісаць таймлапс, намагалася, але можаце пабачыць, што атрымалася не вельмі, бо быў поўны расфокус. Трошечки для разумення, колькі было людзей, тому што развіднела і стала зразумела, колькі іх. І вось тое, дзеля чаго ўсе мы тут разам сабраліся. Ужо такое жоўценькае паўстала. Горы наўкола так і вабілі сваімі хайкінгавымі маршрутамі, але гэтую частку вырашылі пакінуць на наступную вандроўку на Мадейру. Ну, афіцыйна гэта самы лепшы світанак у маім жыцці. Самы чароўны. Таму што світанак, які пачынаецца ноччу, в гэтым нешта ёсць. Я бы сказала, што гэта было больш чароўна, калі было чорнае неба, але была такая маленечкая чырвоненькая полосачка. Там. І потым момант, калі ўжо как бы светла, але сонца няма. І ты чакаеш такую секунда, раз, два, три, чатыры. І такая малюсенькая такая пачынаецца, не ведаю, кропачка. І потым вырастае ў вялікае сонца. Чараўніцтва! Цяпер есці. Ну, цяпер пераходзім да любімай ранішняй руціны. Сняданак па стылю шведскі стол. Такі, калі шчыра, трошку сумнаваты. Па класіке. Омлет, мяска, сыр. Сок з маракуі мясцовый, калі не нахлусілі. І бананчик локальны. Вось. Там відок на бананы. Там відок на акіян. Всё, вельмі хочацца кушаць. Ура! Хотела паздымаць, як я ляжу на басейне, п'ю джус, читаю кніжку новую беларускую. Але забылася. Так хотелось почилить. Так просто покажу бассейн зараз.
Такой был бассейн. Вот там на лежачке я так лежала, отпочивала. Пальма, Соника. Такое дома у нас, конечно, есть, але працягваць гэта романтизировать, лечу за лишним не будзе ніколі. Трошечки, я думаю, хочу показать фуншал, тому что супер, мега нечакана. Мы просто в шоке, наколькі ён типу сучасны, наколькі класнае жытло. Не то, каб у нас прям востра стаіць жыллёвае пытанне зараз, але прям такія сучасныя жылыя комплексы. Вось мы прямо шлі і такі, это Варшава, ці это выспа пасярод Атлантычнага акіяна ў Партугаліі. Вось гэта такія простенькія прыклады, але далей будзе палепш, не пераключайцеся. Рубрика «Дзівосныя кветкі», якіх, падаецца, у нас дома няма на мацеріке. Тому што вось тут усё засыпана. Мне падалося спачатку, што это тыпу лісце жоўтае асенняе. Але гэта былі кветачкі. Да, адразу адышлі пару крокаў. Фуншал хоць і вельмі сучасны, як я ўжо сказала, але бананавыя плантацыі, вось гэта яны ўсё яшчэ імеюцца проста ў крокавай дасяжнасці прямо тут. Зноўку пальмы, вось так. Як паказаць, вось так. Да, зразумела, што збольшага, хутчэй за ўсё, усе гэтыя будынкі, ўсё гэтае жытло, это, не для мясцовых, што гэта ўсё пад турыстычныя ўсё нужды, як сказаць. Вось, але, ўсё адно прыемна. Што, так сказаць, улады, мясцовыя бізнесы, все карыстаюцца ситуацией, так скажем, і чаму б не зарабіць на турыстах, на турызме, пабудаваўшы ось такія прыгожанькія апартаменты. Я думаю, што ўнутры там таксама ўсё даволі нова. І вось якраз мы выйшлі на проспект, не проспект. Вось гэтыя шкляныя дамы, вось гэты. Так, конечно, тыя, хто жывуць у Варшаве, накідайце мне, што это ў Варшаве у вас там все круче. Но яшчэ раз паўдаруся, выспа пасярод Атлантычнага акіяна. І калі вы былі, просто в Португаліі, там дзе-небудзь в Лиссабоне, а лепш дзе-небудзь па-за межамі Лиссабона, і вы бачылі, якое там жытло, то, как вам сказаць, это нейкія просто крок, не просто крок, скачок у будучыню. Усё вось гэта. Вось у гэтага дома асаблівы вайб Варшавы для мяне. Вся Португалія просто у одной ситуации, у одной кропки. Вось за мной супер новенький домик. Просто цукерочка. И вось я просто поворачиваюся. И вон там у нас, вон там просто Занятбанка. Яна яшчэ, дарэчы, даволі добра выглядае. Походу, Занятбана яшчэ не вельмі доўга. Але там уже бачна, типу, акон няма, дзвярэй няма. Вось такая яна. Суперэчлівая. Таксама будуецца шмат новага жытла. Тест португальской водички. Это минералка, потому что, шчыра кажучы, не было яшчэ смачнай португальской минералки. Самая смачная вся в Польше засталась. Это нейкая новая, мы такую не пили. Пили такую, только іншого колера. Проблема, что они все газики такие вельми дробненькие. И вот ты разумеешь, что эта вот бутылька, она выпчхается просто за 10 хвилин. Так что она такая маленькая, вот так как залпом выпить и все. А это локальная Мадейра, это лимонад со смаком яблока. И она вообще оригинальная со смаком маракуйи. Вот мы тут пьем это кожный день. Но с маракуйей мы уже зразумели, она вельми смачная. А это с яблоком, это новый смак. Тест. Я ведаю, что это. Это живчик украинский, около мадейровский.
Ну ладно, трошку інше, но з яблуком. Ну, это смачно. Это випічкається. Пошли погуглили, кольки чи коштує. Ну, от можна за 375 у приличную трьохпокойове 115 метрів з видом на море. Ну, это бачно, що це не нова будовля, але... Ну, конечно, у меня нема 375 тысяч, гэта вся основная проблема. Ой, 320. Ну, 320 так само нема. О, блин, не, за 320 не берем антистудию. Еще безвидно. Ладно, насамрэч вже все, знайшли мой дом. Як можете бачить, уже не просто квартира, ось цілий білдинг. Так що связывайтесь, контактик покину, здам вам в аренду житло на Мадейрі в своєму домі. Першапачаткова увесь гэты шпацыр быў прыдуманы для таго, каб дайсці да піццэрыі. А сёння это тут згадала, не показала, был сніданок в отеле, и я угорала с чела, который ел, он взял себе киви и апельсин, ну, типа десерт, я не ведаю, что это. И он ел их, короче, видельцем и ножом. Киви и апельсин. Якія былі ўжо, калі што, парэзаныя такія дробныя дастаткова кавалкі. Мне шчыра было вельмі складана стрымаць смех. Так, калі што, калі вы едзеце піцу вось гэтым, я вам спачуваю. Таму што піца такого не любіць. Пунктовенькие, як нафарбованы. Показываю вам зону адпачынку, як адпачываюць людзі, якія гатовы плаціць грошы за шезлонгі. Уваход 6 еўра на чалавека, але шчыра прызнацца, дастаткова справядліва, таму што шезлонг, парасон, вось ёсць басейн, усе такія дзіцячыя тут зоны, мне здаецца, асабліва для дзяцей прикольна реально. І туалеты, душы, уся інфраструктура в принципе справедліва. І нават ёсць там такая невялічкая зона, такая скала, такое дастаткова, як быццам дзіка прыродна, але за 6 еўра. Так што, калі хаціце вось такое, рыхтуйце грошы. І чаму мужчыны так мала жывуць? Цікава. Драконавае дрэва было. І яшчэ купа дзіўных раслінаў. Коні з'ємо. Блин, я хочу киевский торт. Блинчики. Не, ладно, это все фигня. Но киевский торт. Сироп у нас такого не надо дальше. Захоўвайце назву крамы, калі раптоўна вам захочацца кіеўскага Могла бы быть торта на Дарида. Мадейры. Калі б у краме со славянскімі прадуктамі было б хоць штосьці беларускае. Але на гэтым месцы, думаю, можна скончыць нашу абзорную экскурсію по фуншалу. Такая непаўнавартасная, конечно, яна атрымалася, бо трэба яшчэ бы наведаць які стары цэнтр пашпацыраваць, але як мінімум тая частка, дзе менавіта людзі жывуць, дзе адпачываюць шмат турыстаў, то, конечно, супер класна. І засталося апошняя лакацыя, каб насаладзіцца гэтым момантам, гэтым горадам на максімальны. І да, таму побачымся у рэстаране, кафе, бары беларускім тут на Мадейры.